Карацей, мы готовы ісці. Пытаннішка толькі, як нам сфармаваць нашу бригаду? Хто за мною бежить? Ты со мною бежишь. А чему не Хардинг? Я хочу, как Хардинг з нами бегла. Ну что ж, мы пойдем таким вот складом. Неф, Белара и я. Хотел бы я изменить Неф на Хардинг, але як ёсць. Пакуль што не могу гэтага зрабіць. Таму пайшлі. Так, нам трэба ісці на нейкае место, Диметта, ці не, как яна называлася. Давай, адрамантуй. Whole lot of blood magic during the war. And now? Whatever Solus did stirred up everything again. The old blood magic from the war, it never went away. Ancient relics appear out of thin air, ruins float. It's like an old wound that never healed, and now it's bleeding again. Мосток, маленечкий мосток, добре. Ну, троху луту знайшли. Добре. Так, нам туди. Нам у лес. Глибей у лес. Дівчинки. Давай за мною. Бо ми тут біжимо одиноці. Де ви там? Не, ну там одна зрозуміла, там одна клиба. Нейкібі. Тут нейка стежечка. Куфар. Так. А что гэта за драбіна такая? Гэта каб скарачэнне у нас было нейка. Добра, з базы. Так, потроху обживаемся. Побегли далей. Что такое? Это что, Леша, ты? Так, цікаво. Давай сюда заглянем, конечно ж. Як же без этого? Кристалл бачу. Больше ничего не бачу. Пакуль недоступно, пише яно. Колькі абмежаванняў у РПГ. Мне падаецца, занадта шмат для адной РПГ. Мы уже столькі накірункаў знайшлі, куды нам нельга. А што гэта яны? Чуеце, як яны трышчаць? Rook, you ready to go? О! Супер! Вось і Хардинг. Harding, you sure you're up for this? I'm fine. I need to get back in the fight. Гэта Then let's факт. go. І што, мы ў чатырох ідзем ці як? У чатырох. Слухайце, тры дзяўчыны, один хлопец. Это что, моцные незалежные? Подвезли, ты что? Дзяўчына, ты ідзеш насустрач гэтаму трупакам, якія ходзяць. Што за здзіўленне? Ты ж гэтага чакала. Не, графічна. Ага, добра. Пераправа Диметта нейкая. Графічна гульня выглядае, мне падабаецца. Мне падабаецца. Я такого кшталту чакаў бы нават ад Ведьмара. Занадта ціха. Дарэчы, заважылі, у мяне новы посах. Я его змяню. Ось, то бок мы будзем зараз паліць усіх агнём. А не гэтай зелёнай незразумелай. А як зараз выглядае меню?
Ага, у Хардинг я все ж таки Main не могу entrance into керувати. town. To keep something out? No, to keep something in. Щось там здарилося і його закрили. Так, чекай, куди це я ось сюди треба. I think Воу. it's blight. Even worse than in the forest. Ну це правди. They need to stay in. All of them. Inside. Ти не надто добре виглядаєш. Тобі хтось казав про це чи ні? You okay? What happened here? Keep them inside. Listen to the mayor. Hello? I don't Отручений think розум. he can hear us. Гэта факт. Everyone has to stay. No, you can't leave. Hey, can you hear me? Just stay here, and everything will be fine. Кажеться, їх ніяка епідемія тут, я бачу. Так. Someone used powerful magic to dominate the minds of these villagers. The town square! We need to search for survivors. Let's see what we can find. Fan out. Так, девки побегли вперед уже. Так, некая хатина. Что тут у нас? Так, забудьте про гэта с старостом. Бескорыстно спрачацца ён у гарадскую казну, каб... Што гэта такое ўвогуле? Да чаго гэта? Но... Ведаеце, на што гэта падобна? На базу зергаў. Прабачце, конечно. За такія вось. Look at that. Але блізардаўцы нешта новага вымысліць пакуль што не могуць. Так, This Харден. blight is weird. Не, гэта Харден, так. Ever seen anything like it? Never. Blight's usually dead, static. But this is alive. Зараз мертва. Бачиш, усё ў наших руках. Мы ўсё можем змяніць. Ну такое. Зер'і напалі, карацей, на гэтую вёску. What was that? Something big. Stay sharp. Over there. Two more survivors. Хлопчина, ти в порядку? Hey, what's going on here? Find the veil jumpers. Bring them to the mayor. They're talking about Jahel and Milva. They said bring them to the mayor. If we find the mayor, then maybe we'll find your friends. Так, давай. Why were they Задача. looking for veil jumpers? Установить контакт What з did the mayor want поселенням. with them? Так, цікаво ось гэта выглядае задача. А што гэта у нас унізе такое? Не намалявалі пакуль што. Ну, атмосферненько. Атмосферненько. Пытанняў няма. Must get them inside. We be rewarded. І вас што? І вас узнагародзяць за гэта? Сур'ёзна? Яны кепска выглядаюць надта. Пайшлі. Нас туды запрашаюць. А гэта што такое? Гэта староста? Milva! That's one of your Milfa. fellow veil jumpers? Melara!
Jahel, he's alive. Ти упевнена? We're going to help you. We'll get you down, Jahel. No, listen. The gods have returned. I saw them. I heard their voices. The gods did this? A blood ritual to release the blight. And the villagers, they said they needed power. Valara, be careful. Ось ритуал завершений, магія крові у справі. Золото, золото. Так, ми бачимо, що золото староста. Так, чую в этому спину тут. Come on, that sounds close. Золото, золото, золото. Повсюдь золото накидано. Можна було б трохи підняти, заробити на этом. Дракон. A dragon? Here? Кусь. No, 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 please! Hey! Ты земноводная. Fresh blood, a hungry heart. Creature, come to me. Что такое? Ты под хвост наклала, коли нас побачила? Что это такое? Что зараз відбулося? Ці редакції недоділені. I know you. You're the mayor of this town. The village. The people. Are they, Blighted. Dead. All of them. You gave them to the gods, didn't you? Didn't you? З They чого were я in на my таке? head, infecting my thoughts. They made me do it. Please, Хто його це я не? help me. Так, цікаво. А ну-ка, розповіді нам усе. You're not going anywhere until I get the full story. I tried to protect people. You have to believe me. The gods told me to lure the Veil Jumpers to the center of town. The others were to be rounded up and kept safe. They would be the first to witness the glory of Gilnenane's new creation. She showed me gold. So much gold. All this for gold. The villagers, the Veil Jumpers, the blights everywhere. Demeter's Crossing is dead because of your greed. I didn't know. You don't understand what it was like to hear those voices. The gods exploited his greed and fear. I'm supposed to feel sorry for him? I say we leave him right here. But I'll die. The blights everywhere. What if the dragon comes back? If we let you go, you'll run straight back to the gods. They were in Максима. his head. Their influence might linger. I understand what they do now. I won't be tempted again, I swear. Rook? Ти що думаєш, Хардинг? Ой, Білара, до речі, недобра магічка. І зробіть би, як вона хоче. Але я не... Ось, ведаєте, коли кожна жива істота повинна бути живою, а не істіти, гэта добре. Все ж таки, я за то, каб торгувати йому життям. Let's get him out of there. What? This entire village is dead because of him.
I know. То, што мы падорамі ягонае жыццё скверне, то гэта нічога не выправіць. Чаму мы жадаем яго над ім злітавацца? Ён нам не вораг, ён проста слабы. Ці мы не забойцы? Увогуле мы забойцы, давайте так, все ж таки. Ён дурань, гэта факт. He's greedy and pathetic, but that doesn't mean he deserves to die. Thank you. I didn't ask for your gratitude. Then, if I may offer some advice, steel yourself. I felt their power. The promises they make, it's irresistible. Then try harder next time. Don't make me regret saving you. Вось гэта правильно, папярэдзіць. But you should be worried about the rest of the Абавязкова. world. Апошні шанец, так бы мовіць. Or this will be our future. А як мы яго выцягваць з гэтага будзем, тут нам не The пакажуць. Fade had opened, and the gods were free. Thanks to Solus, they'd woken up to find their empire, their subjects, even their fellow gods, all gone. But they still had the power of the Blight, and corrupting a village was just the start. They made plans to tap more of the Blight, all of it, to rebuild their empire. As a path to power, it had its costs. And everyone would pay for it. А нешта, ведаеце, гэта падобнае на не Малефісенты, не, якія, гэта ж Д'ябла была, правда, там у ягоная дачка. Вылецела з галавы, вось нібы так. Так, нейкі хуткі пераход, добра, гэта мы зразумелі. У нас тут з'явіўся тэлепорт. Так, усё, падгрузіліся ўсе шэйдеры, перастала ўжо. Хардинг, дзе Хардинг? Зноў знікла гэтая дзяўчына. Не, ўсё не падгрузілася, таму троху тармозіць. Мы по вадзе можам хадзіць? Можам. Што гэта такое? Это не кросс, а спасюджує паскудство гэта. А, ось воно што. Усё, зразумеў. Так, давай сюды. Што у нас тут цікавага? Тут забарона. Калі тоннель, то тоннель. Так. Трошки ёсць. Прабачце. Ну што, я так разумею, нам у вёску, правда ж? Правда. Давай сюды па скарочнаму шляху. Ну что, мы сходили, мы поглядели. Троху, так бы сказать, у шоцы. They're dead. I'm sorry. Elganon and Gillenane sacrificed them in some kind of ritual. Creators. What about the rest of the village? The ritual spread blight everywhere. The entire village was overrun. The few who survived are controlled by blood magic. Their minds are gone. Elgernon and Gillenane used them like puppets. Крумкач. Чому ти тут? Що ти за крумкач?
Яшчэ одна дзяўчына. Ой, кагось яна мне нагадвае. They will not rest until you are on your Morgan. knees, fearful, З першай часткі. cowering, helpless in the face of such power. Lady Morrigan? 'Tis simply Morrigan to you, Scout Harding. What a pleasure to see you again. Rook, this is Morrigan, an old acquaintance. I thought she could help. Morrigan helped the Inquisition when Varric and I were part of it. She knew more about ancient magic than anyone, except Solus. 'Twas both pleasure and necessity to help then, as it is now. Stopping Elganon and Gillenane shall require many hands. Так, можна паглядзець тут. Ну, хто вы такая? Карацей, у першай часткі гэта была асноўная наша спадарожніца, якая просто неверагодная эмоцыя. Магічка. Супер просто. Гэта калі коротка. Давай так. Then I look forward to your help. How refreshing. Your cooperative nature is appreciated in return. What can you tell us about all this? As dangerous as Solus himself may be, his imprisonment of the gods was just. To leave them unchecked would have been зараз the гэта ўжо very end зразумела. of Thedas. Вось я б так не казаў, дарэчы, Морган усё ж такі не права ў тым, што Тэдасу прыйдзе нейкі канец, канчатак наступіць ці нешта падобнае. Ён проста зменіцца, яны пад сябе яго зменяць, правда ж? Яны ж не знішаюць яго, яны проста змяняюць яго пад сабе. Так, жудасны воўк? А хто такі, чакай? Солас, гэта Солас. So I have come to learn. It rather explains how he knew such a great deal of ancient elven history, and why he became so vexed when I attempted to explain it to him. Whilst I cannot claim the same depth of knowledge, the knowledge I do possess is yours for the asking. I hope it helps. For all we know, the entire world will look like Demetus Crossing once the gods are through. Так. Не, яна спадзяецца, гэта дакладна нешта даст. 100% дасць. Мы гэта не дапусцім. Not if we stop it first. Занадта пафасна, The confidence затое of па youth. праўдзе. You shall need a good deal more of it. I suppose you have some advice. Дарэчы, яна права. Set aside your notions of godhood and see them for the ancient, powerful mages they are. Standing against them shall require serious magic of your own. When you interrupted the Dreadwolf's ritual, did you happen across any of the tools he used? He had a dagger, but it got lost in the chaos. Then you would do well to find it. 'Tis better in your hands than those of the gods. А калі ён ужо ў іх Solus might руках? have had that could help us. We're in his, well, he calls it the lighthouse? Ah, yes, the legendary sanctum of the Dreadwolf. 'Tis said his Eluvian, the Viravas, could travel to any other Eluvian of his choosing. That's not how it works right now. It only goes to Arlethan. I can take a look at it. Maybe fix it even. I know Alluvians better than most. Any help you can offer, we'd appreciate. Адны дзяўчыны навкола, ёлы-палы, што такое All робіцца? the magic is different now. Our gods are back. Our gods. And they're killing people and blinding the world. How do we stand up against that? Ты што не чула, гэта проста магутная магія. Супакойся. Разам мы пераможам. Верым, можам, пераможам. Так, не, паступова ўсё ж такі. Я за тое, каб степ-бай-степ, як кажуць. Усё. We stand up against them one step at a time. We don't Nef. have all the answers, Паўсюль but we know what Nef. we need to do. You're fixing the Alluvian at the lighthouse. Nev Harding and I are going to find this dagger at the ritual site. Let's get to work. There's a lot of fight ahead of us. Indeed. Prepare yourselves well and have a care in your choices. These are the times in which legends are born or slain. In this battle, I shall render whatever assistance I am able. Спакуслівая Морган. Right. Let's move.
Яшчэ адна дзеўчына, якая выглядае проста цудоўна. Так, выканалі задачу. Добра, нагарода 900 досведу. 200 з гэтых по адносіну палепшаны, нават з хардынг. Выдатна. Так, а што гэта такое? Мы ж тут Солас праводзіў свой эксперымент гэты? Калі памятаеце, гэтыя помнікі падалі. А, ну так. Ой, што-то ж я з галавой сваёй не сябрую. Мы ж зараз будзем шукаць гэты ягоны кінжал. Добра. Добра. Торба зроблена з кожы бобра. Так, са скуры бобра. А чаму мы двоіх з табой? Дзе Хардинг? І все такое. Я лічу, што серыя ўдалася. Каротка, але вельмі паспяхова. Дзякуем вялікі за прагляд. А з Dragon Age Veilguard мы пабачымся на наступным тыдні ў наступных відэа. Надоўга не развітваюся, бо ў наступных роліках вы бачыце шмат чаго цікавага. Подписывайтесь на канал, бо на гэтым канале пра гульні не толькі. Абавязкова ставце падабайкі. Усім добрага дня і пакуль.